Іван Афанасьев займаў пасаду загадчыка кафедры рускай і сусветнай літаратуры ў ГДУ імя Францыска Скарыны. Кандыдат філалагічных навук, дацэнт, прафесар Акадэміі ваенных навук России. Аўтар мноства работ па захаванні гістарычнай памяці аб Вялікай Айчыннай вайне. Ён унёс значны ўклад у развіццё культурна-гуманітарнага супрацоўніцтва паміж Беларуссю і Расіяй. Гомельскага навукоўца ведалі і шанавалі ў Варонежы, які падчас вайны абараняў яго славуты продак. Па ініцыятыве Афанасьева Гомель і Варонеж сталі пабрацімамі, а ў цэнтры горада над Сожам быў адкрыты манумент у гонар усіх трох братоў, герояў Лізюковых. Калегі і блізкія гавораць пра Івана Мікалаевіча як пра чалавека з добрым сэрцам і выбітнога педагога. Яго смерць стала цяжкай стратай для акадэмічнага асяроддзя і ўсіх, хто цаніў яго прафесійныя дасягненні і чалавечыя якасці. Тэлерадыёкампанія «Гомель» выказвае спачуванне родным і блізкім Івана Мікалаевіча.